У Солігорску працягваецца мадэрнізацыя сістэмы абыходжання з цвёрдымі камунальнымі адходамі. У рамках рэалізацыі новай стратэгіі па адрасе вуліцы Кастрычніцкая, 11 усталявалі адразу 3 кантэйнеры заглыбленага тыпу. Гэта першы выпадак, калі ў адным двары размяшчаецца адразу 3 такіх модуля. Дадзеная мера абумоўлена крытычнай колькасцю засораў смеццеправоду ў дадзеным квартале, 115 выпадкаў з пачатку года. В данном дворе находится 5 домов. 5 домов: Октябрьская 11, Октябрьская 9, Ленина 1А, Ленина 1Б и Строитель 38. Значит, в этих домах существующие мусоропроводы. Но, к сожалению, с начала года в этих домах произошло 115 забитий мусоропровода. Поступили заявки к нам на 115 бел, 115. Лидером является вот дом Октябрьская 11. З 2 пад'ездаў тут поступило 40 заявок. У сувязі з частымі аварыйнымі сітуацыямі кіраўніцтва экакомплексу прыняло рашэнне аб поўнай ліквідацыі смеццеправоду ў дадзеных домах. В течение месяца мы благоустроим эту площадку, ну и произведем полностью заваривание всех мусоропроводов, которые находятся в этом дворе. Кантэйнеры заглыбленага тыпу адпавядаюць сучасным стандартам чысціні і эстэтыкі. Выбар месца абумоўлены зручным пад'ездам. Гэта дазволіць смеццявозам вырабляць вываз без блакавання дваровых праездаў, што знізіць рызыку ДТЗ і выключыць неабходнасць выкліку супрацоўнікаў ДАІ да вызвалення праезду. А такія выпадкі не рэдкасць. Думаю, преимущество этих контейнеров все знают. Там большой объем, во-первых. Все находится под землей. Вот. Ну и оно не мешает ни транспорту, ни детским площадкам. Удобно располагаем и удобно забирать очень, в принципе. Ну и мы убираем площадки, которые старые контейнера. Получается, что 5 контейнеров мы можем заменить вот таким одним контейнером заглыбленного типа. На сённяшні дзень у Солігорску ўжо усталяваны 121 кантэйнер заглыбленага тыпу.